Добрый день. Маем вельмі суровую тэму для абмеркавання. Разбураная і спаленая вёска Паўлавічы пад Віцебскам. У сеціве выклікала гэта інфармацыя неверагодны розгалас. І асноўны лейтматыў такі. Спаленыя фашыстамі вёскі ў часы Другой сусветнай вайны і сталінскія дэпартацыі з высяленнем вёскаў. Ці ворагі спалілі родныя хаты? Ці не перабольшаны розгалас у сеціве, у інтэрнэце ад гэтай падзеі? І якія яны белыя росы часоў Александра Лукашэнкі? Пра гэта мы пагаворым без гальштукаў. Ян Максімюк, Юрый Дракахруст і я, натуральна, без гальштуку Ганна Соусь. І перш чым мы пачнем размову, я прапанавала паглядзець відэо, але дадам спачатку гісторыю вёскі Паўлавічы. Чыноўнікі кажуць, што яшчэ ў 1992 годзе жыхароў папярэдзілі, што вёска будзе выселена, все яны атрымалі кватэры, ім бясплатна перавезлі нават рэчы ў гэтыя кватэры. Але вёска існавала, і паводле жыхароў недзе за дзень-два да спалення да іх прыйшлі прадстаўнікі, якія прадставіліся як з першамайскага райвыканкаму і сказалі, што вывозьце все рэчы, вёскі больш не будзе. Ну, як все адбывалася і што было далей, я прапаную паглядзець відэо «Свабоды». Бульдозеры придут, спихнут все. Спали. Так легче тогда было, когда стояли дома, запалить и пускай бы горели. Ничего вот так больше спалить. Когда лучше, блядь, развалить, а потом уже думать. О. Здесь вот яблони, здесь красная смородина, кусты. Здесь груша большая сидела. И вот по огороду тоже яблони кругом были. Парники там клубнику посадили по осени. Думали, ждут что-то, как-то тишина была, никто не предупреждал ничего. Люди навоз вложили в огород. И цветы садили, тоже покупали недешевые. Выросли здесь. Мама здесь родилась, дедушка. Ну вот все, что осталось у нас от дома. В экстренном порядке все вывозили, думали, куда что. Ну хоть помогли машинами, да, что-то вывезти. Ну теперь нужно разбираться, куда что разложить, куда что деть. Потому что вчера был последний срок. Им нужно было срочно спихнуть все. Последнее все, быстренько. Ну, сначала одному стало плохо, соседу, потом бабушке плохо стало, вызывали скорые. Ну, вось такое відэо, якое зрабілі карэспандэнты «Свабоды», і якая медыйная рэакцыя. Лукашэнкаўская зондаркаманда разбурыла вёску. Гэта загаловак на Хартыі. Я налічыла ў Фейсбуку некалькі дзесяткаў каментароў кшталту «Врагі сажглі родную хату» знакамітай песні Сакоўскага і Блантера. Святлана Калінкіна ў сваім такім палымяным блогу в «Народнай волі» кажа, так трэба ж ужо было і з людзьмі спаліць гэтую вёску. Юра, чаму такая рэакцыя? Ці это мы ўсе на творах Адамовіча Брыля гадаваліся, што адразу ў ментальнасці спаленая вёска, часы Другой сусветнай вайны, дэпартацыі? Ну, видите, тут я бы сказал, что сказать, что это перабольшанне, то это мягко сказано. Бо зондеркаманды, калі хто забыў, не прадастаўлялі добраўпарадкаванае жытло ў гарадах ахвярам сваіх акцыяў. Вось. Я бы сказаў, што тут адбылося такое сутыкненне з аднаго боку сапраўды адміністрацыйнага ражу, магчыма, выкліканага лукашэнкаўскім візітам, магчыма, не выклікана. І вот я бы сказаў, кансерватызма насельніцтва, кансерватызма беларусаў. Мы з вами, дарэчы, памятаем, як калі быў Чарнобыль, калі былі забруджаныя вёскі, так адтуль людзей ледзь не сілай высялялі. І вот як там эта жанчына гаворыць, я думаю, мы все звярнулі ўвагу. Тут маці пахаваная, тут бацька жыў. Вот я не хочу адсюль выязджаць. І, дарэчы, таксама можна звярнуць увагу, гэтыя людзі абсалютна не кажуць. Хаця, ізноў жа, здаецца, там эта жанчына як бы агаварылася, што рэчы вывезлі, вот як там іх уладкаваць. Яны не гавораць, што ім дадзены кватэры. І яны як бы не сувымяраюць, колькі каштуе гэтая кватэра у Віцебску, якую яны атрымалі, і колькі каштуе іх гаспадарка. То есть кватэра это само собой, а вот гаспадарка як бы это маўляў. А што тычыцца? Я глядзела яшчэ некалькі відэо якраз з людзьмі, якіх чыя дамы разбурылі. І адзін мужчына казаў, што немцы так не палілі. З намі горш зараз зрабілі. Гэта якраз казалі жыхары Паўлавіч.
Ну, а знаете, як немцы палили, я бы сказал, это вот ввогуле такая, я бы сказал, дурацкая звычка, что журналистов, что часом людей, коли что, о, як при Гитлере, о, як при Сталине. Слухайте, господарство, не треба болтать. Вот не трэба болтать. Знаете, когда сотни тысяч и миллионы людей гинули, и параўноўваць, ну, цяперашні час, вот лепш это параўнанне захаваць для значна больш горшых часов. А что тычыцца, знаете, вот такой реакции, ну, я бы сказал так, что вот часткова наши медиа берут на себе роль чистой политики. Нават не как бы обслуговывания политики, не подтримки политики, а вот наши журналисты часом выступают просто как политики. Ну и оппозиция в любой краине. Уявите себе, скажем, там, в Украине, те в Польше, те где завгодно. Вот в какой краине бы такое здарилось? Что в оппозиции? Да, вот, гады, фашисты спалили, не думаючи ні про что іншае. Але ці здарилося б у іншій країні? Ян, твой вельмі популярны блог быў на сайце. Смерць па ўласным жаданні, пра тое, як губляюць ідэнтычнасць, як фактычна метафарычна паміраюць беларускія вёскі, беларусы паміраюць на Падляшшы. Ну там паміраюць вёскі такім чынам. Таким способом? Не таким способом. Я распавяду, яким способом паміраюць вёскі на Падляшшы. Я, натуральна, пагаджаюся з Юрыем, што тут журналісты абсалютна перабаршчылі гэтую справу, паказалі як бы не прапорцыянальна. Гэтыя людзі, яны атрымалі новыя кватэры, яны там фактычна, трэба сказаць, былі нелегальна. Яны жылі па прывычцы, але паперы, як бы, скажем, улада мела ўсё на тым. І ў кожны момант яна іх магла высяліць. Тое, што сапраўды, па-мойму, выклікала такую рэакцыю моцную, гэта тое, што гэтыя хаты, якія засталіся, не разабралі, а спалілі. Гэта патрапіла, я б сказаў бы, у балючы пункт беларускай калектыўнай памяці, правда, гістарычнай, так, вёскі, якія палілі на тым. Тут трэба было б уладзе падумаць менавіта, як зрабіць. Але я бачыў вёскі менавіта такія, як знікаюць на Падляшшы. У палове 80-х гадоў мінулага стагоддзя я быў у войску у Беластоку. Нашы казармы былі на ўскраіне гораду, і я з жаўнерамі хадзіў на полігон у бліжнім лесе, і мы праходзілі праз такую вёску, да якой уже горад дабіраўся. І я ўсё колькі разоў іх вадзіў, бо я вадзіў там вучыць страляць з аўтамату Калашнікава на гэтым полігоне. Праз гэтую вёску праходзіў, я сабе ставіў пытанне, калі яна знікне, калі яе глыне горад. І яна знікла, я не ведаю, магчыма, пасля 2 ці 3 гадоў, калі я быў у войску, а самае забаўнае, што праз 6 гадоў ад таго часу я купіў кватэру ў панельным блоку, якая стае дакладна на тым месцы гэтай вёскі. Але вёска знікала 2 гады. Так, яна знікала 2 гады. Яе разабралі, я не думаю, што яе палілі, бо хаты там былі мураваныя. Я нават цяпер мне сорамна, я не ўспомню, як называлася гэтая вёска. Трэба было б запытаць людзей мясцовых, але яна знікла, яе няма. І так, як бы, скажем, калі разрастаюцца гарады, так знікаюць вёскі. Ёсць яшчэ іншы прыклад. У 20 гадоў таму назад, на пачатку 90-х гадоў, калі мы бавіліся ў беларускую палітыку ў Беластоку, мы паехалі збіраць галасы на беларускі выбарчы камітэт. Фактычна, ўжо гэта была не вёска, это быў частка гораду. Але горад дайшоў да гэтай вёскі, і яе так натуральна далучыў. Там была вуліца брукаваная, вёска называлася Бацічкі, яна была часткай горада, але калі ўваходзілася, адразу адчувалася, што гэта яшчэ засталося нешта ад атмасферы вёскі. Людзі ў хатах у некаторых гаварылі па-беларуску, мы з імі гаварылі ў некаторых па-польску, але было відаць, як яе горад глынае. Там ужо крамы стаялі, але яшчэ засталася вясковая інфраструктура, гароды, садочкі каля хаты. Так гэта выглядала. Гэта быў другі, як бы, скажем, прыклад, калі вёску натуральна глынае і асімілюе горад, але яе не знішчае. І трэці прыклад, як знікаюць беларускія вёскі на Падляшшы, гэта калі вёска далёка ад Беластоку, 30-40 кіламетраў, называецца яна Зубова. Я быў у мінулым годзе ў этой вёсцы. Хаты там стаяць, людзі яшчэ жывуць, ну не шмат, але жывуць, а некаторыя хаты абсалютна новыя. Я пытаюсь людзей, у чым тут справа, хто тут прыязджае ў гэту вёску жыць. Аказваецца, людзі, якія працуюць у Бельску, да Бельска там кіламетраў 10-15, купляюць гэтыя хаты, бо яны танныя і прадаюць гэтыя людзі. Робяць, альбо аднаўляюць іх, робяць іх дачы, альбо проста робяць сабе дамы, дзе жывуць. На аўтамашыне, калі вы на працу едзеце, вам 15-20 хвілін, гэта не праблема. І гэтая вёска жыве. Але яна знікае ў тым сэнсе, што знікае як бы яе этнічна-моўная асаблівасць гэтай вёскі. Яна ператвараецца... Это мы пакуль гаворым ўсё ж пра нейкія цывілізаваныя спосабы. Юрый, вы лічыце, што перабольшанае гэта было, але тым не менш
За 2 дні людзей папярэдзілі. Ну, ці гэта спосаб, і тая рэакцыя, якая цяпер з'явілася ў медыйнай прасторы, яна ўсё ж у гэтай рэакцыі пераважнае слова ворагі. І вось гэтая цытата, якую я спачатку зрабіла: «Врагі сажглі родную хату, ворагі спалілі родную хату». А Святлана Калінкіна ў сваім блоге гэтак трапна выказваецца. Ніякія ворагі ім не падказвалі, гэта яна пра мясцовых начальнікаў. Гэта яны самі дадумаліся да візіту Лукашэнкі выкінуць з дамоў людзей, а непрэзентабельную вёсачку проста спаліць. Хто скажа, што віцебскія ўлады ў сваім розуме, калі аддалі загад тэрмінова адсяліць, знішчыць, спаліць вёску, якая хоць і фантомная, але жыла, агароды садзіла, нават на выбарах галасавала. Ну, у мяне ўзнікла такое адчуванне, што ўсё ж вось такі хуткі спосаб разбурэння вёскі сведчыць пра тое, што мясцовыя ўлады, ну, фактычна маюць права рабіць все, што заўгодна. Іх не стрымлівае ні зверху вышэйшая ўлада, і іх нічога не стрымлівае ўнізе. Нема такого адчування у вас? Наконт зверху, ну, я бы не сказал, что не стрымлівае. Мы ведаем, як у Беларусі. Пад візит, магчымы візит. І, так сказаць, здымаюць і начальнікаў, і малых, і вялікіх. За рознае здымаюць. Я думаю, што такія вот, як бы, грамадскія, як бы, падзеі, якія вот, как бы, распаўсюджваюцца на самы верх, яны часам даходзяць. Што тычыцца гэтай сітуацыі, ведаеце, я не выключаю, што і мне здаецца, вось якраз і ў рэпартажах пра гэта гаварылі, што людзей папярэджвалі. За 2 дні? Нет, людзей папярэджвалі і раней, там, за 2 месяцы, што... І, ну, потым, калі разглядаць усю сітуацыю, яны ўжо атрымалі ордары на віцебскія кватэры. Яны ўжо там знаходзяцца. Ці не зусім законна, ці незаконна. Я не выключаю, што сітуацыя была такая. Раз ім прапаноўвалі, ну вы з'язджаеце, 2 прапаноўвалі, мы з'язджаеце. Чыста псіхалагічна. Слухайце, завтра бацька прыязджае, Лукашенко прыязджае, колькі можна папярэджваць? Давайте хутенька 2 дні даем. Ну, вот так вот оно пайшло. Такая чисто бюрократичная, как бы, бюрократичный раш. И в дадзеным выпадку, вот как бы раз папярэдзілі, 2 папярэдзілі. Ну, а потым, ведаеце, я бы сказал, что тут может быть хутчэй и, ну, некая такая вот, я бы сказал, культурніцкая матрица, тому что я як бы разумею, што ў падтэксце таго, што пісала Калінкіна. Да? Але мы можам прыгадаць час, калі ў Расіі, скажем, выбіралі губернатараў. А дарэчы, мэраў гарадоў там і дагэтуль, там заўсёды выбіралі. І сказаць, што гэтыя выбраныя губернатары так ужо дбалі там пра народ, так ужо думалі там пра народную думку, я бы не сказаў. Тым больш, ведаеце, вось у дадзенай сітуацыі я бы сказаў, што тут яшчэ ўсё ж такі працуе вось этот сапраўды механізм, што чыноўнікі і нават нейкія больш высокія начальнікі, яны все роўна адчуваюць себя чыноўнікамі, яны адчуваюць себя проста выканаўцамі загадаў. Таму што калі б былі людзі все ж такі палітычныя, то яны б зрабілі вельмі простую рэч. Яны показалі па віцебскім тэлебачанні рэпартаж, як гэтыя людзі з гэтай вёскі в'язджаюць в віцебскія кватэры. І вот тады все размовы, ну, калі не ўсе, но значная частка размоваў пра зондеркаманды, яны бы сціхлі. Ну, а тут, так сказаць, як той казаў, одна извилина – это от фуражки, так сказаць. Вот, і просто не прыйшло ў галаву. Я не выключаю, што такія рэпартажы пойдуць. Ян, як вы падумалі, у якой тональнасці пасля ўсіх публікацый у сацыяльных сетках, на розных апозіцыйных сайтах, у якой тональнасці былі б газетныя, тэлевізійныя, радыйныя публікацыі дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі? Ну, яны проста не зрабілі гэта. Яны павінны былі зрабіць. Альбо проста паказаць людзей, якія вось ім скажуць з'язджаць, а яны яшчэ там месяцамі жывуць, я сказаў бы, фактычна нелегальна. Я яшчэ раз паўтару, што ўлады не прадумалі. Нехта там, скажем, зрабіў нейкі калькуляцыю эканамічную гэтай акцыі і сказаў, што вось спалі. Юрыдычную. І юрыдычная так была, я думаю, юрыдычна было ўсё нармальна. Толькі не абдумалі менавіта, што гэтае спаленне фактычна будынкаў, якое можа выклікаць рэакцыю. Тут фактычна яны пайшлі на паніжэнне эканамічных коштаў пераселення. Спалі, ну, разбіраць, гэта трэба заплаціць работнікам, яны будуць там тыдзень часу разбіраць фактычна. А тут, скажем, спаліў, ось 2 гадзіны пагарэла хата, яе няма. І няма праблемы. Так эканамічна яны гэта разлічылі, не разлічылі рэакцыю псіхалагічную людзей. Гэта ў тым. А ці не ёсць яшчэ тут такой рэакцыі, калі б гэта не заснялі на відэо і не паказалі вялікай колькасці людзей вось у наш такі дыгітальнае стагоддзе, калі гэта вельмі лёгка пабачыць, можа, такое ўсё жыццё адбывалася.
таким способом? Я не и думаю, только, что и только зараз такі эффект. Я не думаю, што гэта ўсё жыццё так адбывалася, бо, відаць, і раней, калі б нешта спалілі вёску, якую адсяляюць, мы б ведалі пра гэта. Гэта здарылася першы раз, і таму такая шматлікая рэакцыя. Ну і тут яшчэ гэта... Тут, сапраўды, знаете, такая, как бы, культурная, вот я б сказаў, пэўная культурная глухота. Вось в этом сэнсе, скажем, в нямецкай мове, скажем, слово «фюрер», яно азначае проста кіраўнік, нічога больш. Але пасля 45-го года немцы звычайна ўжываюць слова «лідар». Вот, бо фюрер, яно склеивается с пэўным персонажем. Так и тут. Ну, можно было бы, может быть, и спалить вёску, але у людей все ж таки всех у головах сядзіць гісторыя, і сядзяць вогненные вёскі. Вот я яшчэ одну гісторыю хочу нагадаць, якраз мы уже завершаем размову, але мы з вами, Юрый, гадаваліся на такой народнай камедыі «Белыя росы» якраз пра вёску, якая ідзе пад знос, як жыхары сябе паводзяць, як яны рэагуюць. Не ведаю, ці глядзеў гэтае кіно Ян. Но вось цяпер такая праз колькі гадоў новая гісторыя вёскі, якая ідзе пад знос. Калі б пра Паўлавіча рабілі кіно, то была камедыя. Які жанр бы, Юра, выбралі б вы? Ну, ведаеце, я бы выбраў жанр чэхаўскага вішнёвага сада. Я думаю, што это і ёсць своеасаблівы вішнёвы сад. Бо вот для гэтых людзей, пераважна старых, гэта шок. Яны жылі, сапраўды, ў сваім звыклым свеце, са сваімі там курамі, са сваім дваром, сваім гародам. Іх перасяляюць, да, можа, і лепшыя умовы, але яны не для іх лепшыя. Іх перасяляюць у халодны, чужы для іх горад. І, дарэчы, калі вы памятаеце, там жа Лапахін пачынае рубіць вішнёвы сад яшчэ да таго, як гаспадыня з'ехала. І вот тут той самы вішнёвы сад. Паляць, гэтыя яшчэ не з'ехалі, хаця у Лапахіна таксама ўсё юрыдычна было чыста. Вот. Але ўсё роўна горка. Ян, натуральна, не камедыя жанр? Не, натуральна, не камедыя. Я думаю, тут трэба было паказаць, бо тое, што паліцца мая хата, у якой я нарадзіўся, это натуральна горка, але знікае свет, у якім я жыў. Это значыць, знікае ўся гэтая грамадская інфраструктура, якая была. 10 хатаў, я ведаю ўсіх суседзяў, я ведаю, што ў каго, як адбываецца, і раптам мяне вкідаюць у тое, як Юра сказаў, у абсалютна чужы свет. Я іду ў нейкі панельны блок, нават калі я іду да сына, ці да дзеда, ці да ўнукаў жыць, гэта зусім што іншае. Гэта ўжо не мой свет. І гэта, хутчэй за ўсё, якраз канец свету па-чэхаўску. Пра спаленую вёску гутарылі я, Ганна Соус, Юрый Дракахруст, Ян Максімюк. Якія тэмы вы яшчэ хацелі б пачуць у «Свабодзе без гальштукаў», пішыце ў каментарах да гэтага артыкулу і на нашай рахункі ў Фейсбуку, Твіттэры, ВКонтакце.